Привітанки, здорово, сябры. Ну что, попались? Камбербэтчы сюды подошли. Ну, ведаеце, чаму мы у эфіры і што гэта значыць? А гэта значыць, што мы вяртаемся. Я календар перагорну, по-беларуску гаварыць і проста разам быць. Бэк і яшчэ раз бэк. Сёння 1 чэрвеня. За спінай каманда. Чалавекі, чаладроны, чэлікі. Ясенія Жбанкова, Аліна Попок і Платон Барбарёш. Пераклад? Не надо. Сябры, пашукайце на моей старонцы, паглядзіце, як мы правялі сённяшні дзень. Гэта будзе асобнае відэа. Праўда, Есенька? І глядзіце, што у нас ёсць. Прыліпла. Сёння мы распачынаем нашу рубрику, якая будзе называцца «Вітанкі-прывітанкі». Вандроўка! Ну что, погнали? Ну что, кто будет перагортывать? Давайте на эники-беники или вареники. Давай я буду першым, а у мяне для вас ёсць сюрприз. Новый календар. Спачатку я, таму што гэта традыцыя, я калісьці гэта распачаў і цяпер я гэта працягваю. Заўзятар нашага тэатра падарыла мне калісьці пасля спектакля. Шчыра вам дзякуй, па-першае. Буся вам вось такая. 31 траўня было бінга. Назвы з прозвішчамі дамейкі. Дамейкі гэта такі беларускі навуковец быў. Якія назвы з ім былі? Горны хрыбет Кордильера Дамейки, город Дамейка у Чили, Порто-Пуэрто де Дамейка, университет имя Дамейки у Сантьяго, библиотека имя Дамейки у Буэнос-Айресе и минерал Дамейкит, арсенат меди. До речі, ты ведал такое? Астероид 2784 Дамейка, выкапнёвы слімак Наутилиус дамейкус, сябры, сур'ёзна, і від фіялкі Віола дамейкана. Есенька, трымай, каб не уляцеў. Раз, два, три. У першы дзень лета. Разам. Раз, два. Трымай, кажу. 1 чэрвеня. Нядзеля. Прыгожыя словы. Кожны чалавек – гэта цэлы свет. Кузьма Чорны. А цяпер, сябры мае любімыя, для вас будзе вось такая цікавая рэч. Кожны з вас будзе па чарзе цягнуць. Так, мы з Есенькай гарталі. Есенька мне дапамагала гартаць, потым рваць гэта ўсё і адрываць, так? І цяпер кожны госць будзе рандомна выцягваць одну паперачку і чытаць. Так, вы які клас кончылі? Трэці. Ты таксама трэці? Вы што, аднакласнікі, што ли? Да. О, першы дзень лета! Ура! Сябры, я вам дашлю відэа, зараз кавалачак, глядзіце. Бум! Радовались у школе, что скончили 3 класс. Кто перший? Давайте на камень, ножницы, бумага. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Так, так. О, Платон перший. Рандомно вытягивай одну паперку и будешь читать. Ну, зараз мы проверим. Это не важно. Это не важно, будем вучить. Борисоглебская Церква. Церква Каложа. Так, что там пишут? Особливая визитовка белорусской архитектуры, побудованная у 12 веке. Малайчина, стагоддзі только. Майстрами. Переденская архитектурная школа, святыня Майя, целое суквецце, адметнасцяў на будь здоровенькая, наяўнасць сосудаў, галаснікоў, аздаблення. Не, ну тут складаныя, сябры, словы, правда? Полированными. А вы теперь скажите полированными камянями. Ну, сябры. И майолкой. Майоликой. Прыгожае слово якое, майолика. Унікальнай фрэскі і гэтак. І гэтак далей. Хто наступны? Давай, Алінка. Дзякуй табе, Платон, малайчынка. Сябры, Борисоглебская церква. Гэта табе у кішэнь кладзі. Сегодня 7 километров прошли. Мы сёння 7 километров пройшли. Так. Замкова, замкавы паркавы комплекс. Які? Ты была ў міры у гэтым комплексе? Я не знаю. Сябры, напишите в комментариях, ці былі вы в замкова-парковом комплексе «Мир». Ну давай, читай. Уникальный помнік белорусской национальной культуры, архитектурный шедевр, який уваходить у спіс сусветной
культурной и природной спадщины. Спадщини. Спадщины. Пам'ятаєш, такі вірш є? Так, прадідаў спакон вякоў мне засталася спадчына. Ці вы яшчэ не праходзілі яго? ЮНЕСКО. Так. Один Один з національних символів Білорусі. Так. Городскому поселку мир сёлета сполнится. сполнится 630 год з дня першого Узгадавання. узгадавання у письмовых крыніцах. 1395 год, сябры. Калі вы не былі у Мірскім замку, абавязкова, сябры, абавязкова ўсім раім туды патрапіць. Есенька, поедем? Я ведаю, што ты не была там. Давай гэтым леткам з'ездзім. Я быў. Давай разам. Сябры, мы крочым далей. Наступная у нас Ясенька. Есенья Жбанкова цягне, анікі-банікі, елі варень. Так, Есенька, што ў цябе там? Бінга. Старые города Беларуси. Сябра, вы ведаеце, якія самыя старыя гарады Беларусі? Давайте, далучайцеся. А давай адразу год казаць. Так, 862 год. Да. Витебск. О, дарэчы, сябры, хто з Віцебска? Трасем вуснамі. Я з Віцебска. Ну, Есенька нарадзілася ў Мінску, але першыя дні жыла ў Віцебску і прапісана таксама у Кастюковічах. Так. Сябры, хто з Кастюковічаў? Таксама далучайцеся, пішыце. Тураў, які год? 980, далей. Заслав. О, мы там были. Да, О, да, это просто... Заслав, я таксама там быў. 985 год. Так, Слуцк. Слуцк. 1005 год. 1005 год, Слуцк. Варкавыск. Ваўкавыск, сябры. 1005 год. 1005 год, Ваўкавыск. Брест. О, 1019. 1019 год, Браслаў. Ну, Браслав. 1065 і, сябры, Минск. столица, Мінск. Мінскія не здаюцца. Мінск 1067. Не, ён з гэтых гарадоў наадварот самы малодшы, Да. а самы старажытны у нас атрымліваецца Полацк. Сябры, вось такое бінга са самых старажытых гарадоў Беларусі. Сябры, мы ўсіх вас рады, ну так завочна там бачыць і чуць. Напішыце, калі ласка, ці рады вы нас бачыць. Ну, сябры, ну, беражыце сябе, мы вярнуліся. Мы будзем з вами. Сябры, я хачу вылучыць яшчэ адных. Мы не зусім з вами прощаемся. Зараз я тут выцепіла адных футбалёраў. Іду да іх.